Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 7 гадоў таму у Мінску пачала працаваць арт-сядзіба. Некамерцыйная арганізацыя, асноўнай мэтай існавання і працы якой заснавальнікі абвесцілі папулярызацыю беларускай мовы і культуры. Пра тое, што зроблена за гэтыя 7 гадоў, якія планы на наступныя як мінімум 7 і якія перашкоды, якія перамогі супрацоўнікі ці валанцёры гэтай кампаніі адчулі за гэтыя гады, мы сёння пагаворым з маімі гасцямі. Мне было сказано, что у нас тут директор, ну, паколькі арт-сядзіба і арт-менеджер, тут скажем так, арт-директор Олесь Снег і арт-менеджер Владислав Лепяшэнскі. Давайте пачнем з самага такого вот на 7 гадоў таму вернемся. Чаму узнікла такая ідэя, ці, можа быць, адчулі такую вот патрэбу, што трэба займацца папулярызацыяй беларускай мовы і культуры? 7 гадоў таму Павел Белавус і кампанія Зміцера Фанасенка, Франа Квячорка, яны вырашылі стварыць пляцоўку, бо такіх культурніцкіх пляцовак не было. На той час зачынілася офіс БНФ, не шмат клубаў, тады, здаецца, і рэактар клуб зачыніўся, то бок, па сутнасці, пляцовак абсалютна не хапала. І арт-сядзіба мусіла выправіць гэту сітуацыю тым, што даваць пляцоўку пад розныя імпрэзы. Гэта мог быць абсалютна малады паэт, які вось упершыню чытае свае вершы, а гэта мог быць на наступны дзень Лявон Вольскі. І гэта было нармальна, калі тут выступалі і маладыя, які толькі вось прыходзілі ў творчасць, і ўжо такія легенды беларускай музыкі, культуры, мастакі і гэтак далей. Такіх пляцовак тады не існавала амаль. Владислав, вот як арт-менеджер, раскажи нам на сённяшні дзень, якія арт-праекты арт-сядзіба увасабляе? У нас шмат праектаў. Па-першае, мы стараемся ладзіць зараз шмат канцэртаў, прасоўваць беларускую музыку, як маладых, так ужо не вельмі маладых. Трошкі мы, канешне, адышлі ад паэтычнай часткі, але раней мы раз на тыдзень, некалькі разоў на месяц стараліся ладзіць паэтычныя імпрэзы. Яшчэ, як бы, калі тут ужо трошкі бліжэй да дня народзення нашага, то мы заняліся зараз, здымалі фільм, таксама паставілі ўжо другі спектакль арт-сядзібы. Учора была прэм'ера, гэта было круто, калі шчыра. Я проста не быў на першым, а другі мяне ўразіў. Ну, на сённяшні дзень вот атрымліваецца сітуацыя якая? Як это ўсё адбываецца? Ну, да прыкладу, я не ведаю, там малады паэт Стась Карпаў прыходзіць да вас і кажа: вот я хочу зладзіць сваю там паэтычную вечарыну, ці я вот тут геніяльных вершаў нізку напісаў, ці магу я гэта зрабіць? Ці там прыходзіць пачынаючы, там, я не ведаю, там спявак Лявон Вольскі і кажа: тут хочу прэзентаваць сваю новую песню. І што, вот як это адбываецца? Калі шчыра, я думаю, што так было раней. Зараз у нас ёсць хоць трошкі невялічкі такі, але фільтр, і, напэўна, зараз мы больш звяртаемся да музыкаў, паэтаў, якіх мы зацікаўлены, якія падабаюцца нам і людзям, якія навокал. То есть зараз вы такую фільтрацыю робіце, і маладым, і невядомым прабіцца ўжо складаней, чым 7 гадоў таму? Не то, што складаней, але мы гэта робім так, што, напрыклад, на канцэрт мы можам запрасіць, там, мовна, легенду і запрасіць малады гурт, каб малады таксама пачулі людзі. Олесь, некамерцыйная арганізацыя, але і памяшканне, і праекты, іх рэалізацыя, ўсё вымагае пэўных сродкаў. Вот я сёння чытаю ўжо і каторы раз уже бачу, што ёсць пэўныя праблемы нават у старэйшай беларускай палітычнай партыі БНФ з аплатай сядзібы. Вы якім чынам выкручваецеся з сітуацыі? Вядома, мы стараемся, каб гэта ўсё у пэўны момант акупалася. Мы робім імпрэзы. Вельмі часта мы іх робім платна, і гэта грошы ідуць выключна на культурніцкую дзейнасць і на наша жыццё, якое дазваляе працаваць нам. Яшчэ, вядома, у нас ёсць у самім памяшканні кава-гарбата, якая таксама, раз не на раз, але дапамагае некаторым нашым супрацоўнікам жыць на гэтай грошы і дзейнічаць. У нас ёсць Бася Пучынская, якая нібыта прадае каву, гарбату, але
але яна яшчэ ўмее шмат чаго. Напрыклад, учора яна была гукачом спектакля «Францішак». Яшчэ яна робіць класны праект беларускамоўны. У нас ёсць офігенны праект, дзе мы запрашаем кожны тыдзень па 2 героі, і яны распавядаюць пра то, як яны прыйшлі да беларускай мовы. Гэта могуць быць абсалютна розныя героі. Гэта мог быць проста хірург, мастачка, артысты, паэты, абсалютна людзі не з культурнай сферы дзейнасці. У нас былі і дзеці, якія размаўляюць па-беларуску з самага-самага дзяцінства. Вось, дарэчы, 22 снежня у нас будзе святочны праект беларускамоўны, дзе мы запрасілі Алеся Пушкіна, Рамана Падаляку і Юрыя Жыгамонта, усім вядомага, і запрашаем усіх. Уваход у гэты вольны. То бок у нас цікавая такая сітуацыя склалася, што 7 дзён мы святкуем свой дзень народзінаў, і толькі адна імпрэза платная, якая будзе сёння. Але калі людзі падтрымаюць нас і купяць квіточкі, гэтай грошы мы пусцім яшчэ і на іншыя імпрэзы, якія вось будуць праходзіць на працягу гэтага тыдня. Владислав, я яшчэ раз вярнуся да арт-праектаў, так бы мовіць. Калі браць, на самом пачатку мы сказалі пра тое, што асноўнай мэтай існавання, ну і как бы дзеля чаго стваралася арт-сядзіба, гэта папулярызацыя мовы. Вот робіце, вот вы сказали, что некага вот мы запрашаем, фильтруем, ну вот цікавы нейкі там выканаўца з'явіўся ці не з'явіўся, вы вот звярнулі на яго увагу, і раптам вот раз ён спявае там ці вершы чытае там по-руску, ці по-англійску, там ці я не ведаю, на іврыце. Што? В прынцыпе, гэта не страшна, потому что таксама вось у нас быў канцэрт вясной, і мы запрасілі спявачку дзеджазу. Яе ёсць і па-беларуску песні ёсць, і па-руску. В прынцыпе, гэта не страшна. Страшна толькі калі, напрыклад, мы б яе запрасілі на дзень народзінаў сёння, але б мы не запрасілі, таму што сёння у нас гурты толькі, якія цалкам спяваюць па-беларуску. А ці былі такія выпадкі, калі, ну вот я ведаю, напрыклад, калі браць фестываль музыкі маладой Беларусі «Басовішча», я ведаю, што там галоўная умова, ну, каб вы спявалі па-беларуску, ну, прынамсі, каб частка праграмы была па-беларуску. І я ведаю гурты, якія адмыслова для таго, каб патрапіць на «Басовішча», перакладалі ці пісалі новыя песні на беларускай мове. Такім чынам, вот, ну, неяк так, а потым нехта і ўжэ і пачаў цалкам перайшоў на беларускую мову. У вас такія выпадкі вы здараліся, што вот так хочу на арт-сядзібу патрапіць, што буду па-беларуску? Канешне, моя сяброўка, наша сяброўка арт-сядзібы Валерыя Суравіцкая, спявачка Леар, яна раней спявала па-ангельску і па-расейску. Мы правялі яе ў арт-сядзібу, пазнаёміліся з ёй, і цяпер у яе, ну, адсоткаў 90 праграмы па-беларуску. Яна альбо пераклала свае трэкі на беларускую, альбо пачала ствараць новыя. Вот так вот, беларусізавалі чалавека. Ну, это ж добра, і яе лепш атрымліваецца. Мне больш падабаецца, калі яна спявае па-беларуску, чым на іншых мовах. Ну, як сказалі пасобныя прыхільнікі рускага свету, у сваю беларускамоўную секту перацягнулі. Алесь, давай яшчэ раз вернемся, ну, ўжо, можа быць, не цалкам на 7 гадоў, але вот гэты перыяд. Я ведаю, што ўсё ж такі не вельмі лёгкае жыццё было за гэты час. З чым звязана гэтая нелёгкасць? Нам вельмі складана было ў самы першы час, калі мы вельмі часта мелі памяшканні, і нават мы недавно палічылі, што гэта 7-е памяшканне ў нас, і нават нехта сказаў, што вы проста кожны год мяняеце памяшканне, што вам у наступным годзе прыйдзецца зноў пераязджаць па сваёй волі ці не па сваёй, але мы гэта рабілі. І хутчэй за ўсё, што першы час нас вельмі баяліся, што нейкая нейкі купка маладзёнаў сабралася, робіць нейкія культурніцкія імпрэзы, якія вось проста, напрыклад, быў час, калі Войцюшкевіч не мог выступаць, але без праблем мог выступаць у арт-сядзібе. Быў час, калі Леон Вольскі таксама былі складанасці, але мы лёгка рабілі аўтограф-сесію ў Маскоўска-Менскім галлівым цэнтры, дзе проста набіваўся біток людзей, і людзі проста слухалі пад гітару песні. Мы заўжды давалі пляцоўку тым людзям, якія ў свой час былі ў такіх чорных спісах. Дарэчы, у гэтым годзе мы гэта паправілі і зрабілі разам з Вовай Плавінскай фестываль «Наш дзень», дзе было з десятак хедлайнераў, якія спявалі па-беларуску. Гэта былі збольшага ўсе легенды беларускай музыкі, генерала айчыннага року. Ну, ось так. Бывае і зараз у нас складанасці. Бывалі некалькі гадоў таму, калі некаторыя гурты
не давалі дазвол на канцэрт, бо казалі, што спяваюць пра вайну, бо гэта прапаганда там вайны той самай. Хаця насамрэч гэтыя гурты спяваюць проста пра каханне, большасць песняў пра каханне. Мы хочам паказаць і ўладам, і беларусам, і ўсім, што мы не страшныя, што мы працуем на карысць Беларусі, што гэта наша мэта. Мы хочам, каб Беларусь была сапраўднай краінай з добрай культурай, каб рухаць культуру, гэта наша мэта. Конечно, я тебе могу патлумачыць ланцужок, як думаюць там вот ты, хто забараняе. Спявае пра каханне, пра любоў да радзімы, любіць радзіму, гэта за яе змагацца, гэта браць зброю ў рукі, гэта значыцца на вайну заклікаць. Конечно. Вот і гэтак далей. Тым не менш, що ж таки, з кім, вот з якімі структурамі асноўныя непаразуменні ўзнікалі? Самае цікавае, што да нас ніхто напрост не звяртаўся, ніхто не казаў: вы кепскія, з'язджайце адсюль. Заўжды нам намікалі, а заўжды нейкі час казалі, што ну вось у гэтым памяшканні мы хочам зрабіць цэх, на жаль, арцідзіба тут не можа быць, але праз нейкі час адкрывалі там секс-шоп. Гэта было дзіўна для нас, мы разумелі, што нешта тут не тое, але напрост да нас ніхто не выходзіў і не казаў. У нейкі момант мы гэта пераламілі, калі мы зрабілі першы дзень вышыванкі у 2014 годзе. Гэта быў выбух на ўсю краіну адназначна, і пра гэта пісалі і беларускія СМІ, украінскія, расійскія СМІ. І гэта змяніла ў пэўны момант грамадства, паказала, што мы нармальныя. Я нават ведаю такі факт, што калі мы ездзілі ў Баранавічы ладзіць там імпрэзу, то мясцовы БРСМ пытаў вышэйшых органаў, ці можна, каб арцідзіба прыехала ў Баранавічы і правяла тут свой невялічкі дзень вышыванкі. Тады сказалі: да, добра, тады, здаецца, у Менску ўсё добра ў іх было, таму хай праводзіць. Быў такі час. Владислав, на сёння, калі узнікае ідэя там нейкі там праект запусціць, ёсць там думкі такія, што вот гэта мы запусцім, таму што яно і цікавае, і нейкае там супрацьдзеянне з боку ўладаў не выкліча, а то можа яшчэ і капейку якую прынясе. А вот гэтаго можа быць не спадабацца якім-небудзь там ідэалагічнаму аддзелу Мінгарвыканкама, ці там можа быць нерэнтабельны, і таму вот яго не будзем брацца. Вот такія падыходы ёсць ці нема? Ну, калі шчыра, у нас, здаецца, такіх няма, што так, гэта не спадабаецца ўладам, такое не будзем рабіць. Ну, мы не робім такое, што можа не спадабацца. Ну, гэта нам, па-першае, падабаецца. То есть вы робіце ўсё, што не падабаецца ўладам? Не, мы робім усё, што падабаецца. Ну, павінна падабацца, хаця б павінна падабацца. Але там, канешне, знаходзяцца людзі, якім гэта можа не спадабацца. Ну, ўсё ж такі я вярнуся вот да крытэраў. Вот Алесь сказаў пра тое, што вот калі, скажем, не былі чорныя спісы, забароненыя музыкі, вы давалі ім пляцоўку. Ні разу не падумалі пра тое, што вот дадзім зараз выступіць Вольскаму там, ці Краме, ці яшчэ каму-небудзь, і назаўтра давядзецца ізноў пераязджаць на новае месца. Мы просто заўжды, ну, калі мы такое придумалі, то мы і робім. І робім да апошняга. Калі нам у апошні дзень скажуць: прабачце, калі ласка, мы не можам тут зрабіць канцэрт, не адбудзецца канцэрт, і ўсё. Таму, калі ў нас з'яўляецца добрая ідэя, мы стараемся рэалізоўваць. Ну і як ты лічыш, що ж такі вот за гэтыя гады там дзесяткі, калі не сотні імпрэзаў розных было, усе паспяховыя? Нават у гэтым годзе не ўсе паспяховыя. Ёсць непаспяховыя, ёсць паспяховыя. Проста мы спрабуем. Там, напрыклад, у нас ёсць майстар-класы. Мы запусцілі, бачым, што добра ідзе, все, працягваем, робім там яшчэ некалькі месяцаў гэта. Запусцілі фільмы, не пайшло, не робім. Мы перарвемся на кароткую паузу. Зараз выпуск троххвілінных навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што разам з дырэктарам арт-сядзібы Алесем Снегам і арт-менеджерам Владзіславам Лепяшынскім мы гаворым пра 7 гадоў існавання арт-сядзібы. Падводзім вынікі. Белый снег, серый лед на растрескавшейся земле.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Ганну Карасуліну не будуць высылаць з Беларусі. Такое рашэнне прыняў суд Маскоўскага раёна Мінска, куды прэс-сакратарка АГП звярталася са скаргай на рашэнне раённага аддзела па грамадзянстве і міграцыі, якое збіралася выдаліць з краіны грамадзянку Расіі Ганну Карасуліну, нягледзячы на тое, што ўся яе сям'я, старыя бацькі і дзеці жывуць у нашай краіне. Падчас судовых спрэчак адвакатка Наталля Мацкевіч якраз і звярнула ўвагу на тое, што Красуліна даглядае пажылых бацькоў, сама інвалідка 3-й групы і не мае маёмасці за мяжою, а прадстаўніца. Адказчыка ў сваёй прамове заявіла, што высылка Красулінай носіць прафілактычны характар, бо ў яе ёсць адміністрацыйныя спагнанні. Праваслаўныя вернікі Беларусі Маскоўскага патрыархата не маюць права браць удзел у таінствах новаўтворанай праваслаўнай царквы Украіны. Пра гэта заявіў афіцыйны прадстаўнік беларускай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыархата Сергій Лепін. Айцец Сергій сказаў, што беларускія праваслаўныя не могуць браць удзел у набажэнствах ПЦУ. Палата прадстаўнікоў сёння прыняла праект бюджэту на 2019 год. Супраць не галасаваў ніхто, за прагаласаваў 101 дэпутат. Дэпутаты прагаласавалі вельмі хутка, атрымаўшы выніковы праект бюджэту ўвечары ў панядзелак, а раніцай у сераду ўжо прынялі яго ў другім чытанні. У нашай краіне сёння ўначы да 19 градусаў марозу, а заўтра ў дзень да 11 градусаў марозу. Вецер паўднёва-ўсходні слабы да ўмеранага. Вільготнасць невысокая, але раніцаю будуць слабыя туманы і шарань. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук разам з маімі гасцямі, дырэктарам арт-сядзібы Алесем Снегам і арт-менеджерам Уладзіславам Лепяшынскім. Падводзім вынікі 7-гадовай працы арт-сядзібы, некамерцыйнай арганізацыі. Алесь, некамерцыйная арганізацыя, я адмыслова зрабіў вось так бы націск на гэтыя два словы, потому что вот ты папярэдне сказаў про тое, што вас 7 разоў цягам 7 гадоў высялялі з памяшканняў, даводзілася і шукаць іншыя, там казалі, што, маўляў, гэтае памяшканне там не могуць тут выкарыстоўвацца і гэтак далей, а потым раз там адчынілі секс-шоп. Вот некамерцыйная арганізацыя, я так думаю, прыбытак не асабліва вялікі. Можа, сапраўды трэба было б не арт-сядзібу адчыняць, а секс-шоп які-небудзь і жылі б нармальна. Ну, тады трэба было проста гэта рабіць з нейкімі фігуркамі з арнаментам, напэўна. Павінна быць нешта нацыянальнае па-любому. Ну, пра гэта мы падумалі. Пакуль самая галоўная наша мэта – это развіццё культуры, развіццё беларускай мовы. Уладзіслав, вот все ж таки, скажи мне, як арт-менеджер, ладзіце вы праект, ладзіце мерапрыемства, а потым вы адсочваеце, вот як гэты праект, як гэтае мерапрыемства паўплывала на развіццё культуры. Вот раз і дало штуршок, ці можа быць там нейкі там... Якія вынікі, бачыце ці не? Вынікі. Ну, па-першае, это водгукі людзей, якія зацікавіліся гэтым праектам, ці не зацікавіліся. Калі праект цікавы, то людзі пачынаюць нешта пра гэта пісаць, казаць, калі гэта яшчэ і прасочваецца ў СМІ, і СМІ гэта падымае, то я лічу, што праект добры. То бок ён разышоўся на вялікую аўдыторыю. Алесь, тады да цябе пытанне. Вот Уладзіслав казаў пра тое, што вот там культурніцкія там творчыя праекты наколькі развіваюцца, уплываюць ці не, а вот развіццё, падтрымка мовы. Вот мову ўсё ж такі атрымалася падтрымаць. З нашага боку мы робім все для таго, каб гэта было, каб мы падтрымлівалі. Зараз мы вось літаральна ў бліжэйшы час будзем запускаць кампанію з заклікам на перапісе насельніцтва 2019 году ставіць беларусам і грамадзянам Беларусі родную мову беларускую, бо мы лічым, што чым больш людзей у перапісе насельніцтва у кастрычніку 2019 года адкажуць, прагаласуюць, можна сказаць, за беларускую мову, тым гэта паўплывае на палітыку моўную дзяржавы. Гэта паўплывае наогул на палітыку, бо мова гэта незалежнасць, мова гэта аснова незалежнасці. І калі людзі галасуюць за беларускую мову, яны галасуюць за незалежнасць Беларусі.
ну гэта адна з нашых мэтаў, і гэта вельмі важная мэта. Як все змянілася, вельмі прыемна, што 5 год таму мы не маглі ўявіць, што Андрей Кім і Кінаконг, і Велком будуць праводзіць паказы фільмаў па-беларуску ў вялікіх кінатэатрах. Мы не думалі, што многія рэчы могуць адбыцца. Вось вы спыталі ўладзе пра поспех, як мы гэта адсочваем, так вось былі прыклады, калі, напрыклад, мы зрабілі акцыю «Беларуская стужка», і праз нейкі час яе перанялі БРСМ, ну і, в прынцыпе, іншыя дзяржаўныя арганізацыі. Мы бачым, як там розныя чыноўнікі раздаюць гэтыя стужкі. Гэта поспех. Мы бачым, што калі мы зрабілі дзень вышыванкі адзін раз, другі, і потым мы паглядзелі, што улады запланавалі святкаванне дня вышыванкі, мы вырашылі, што можна зрабіць і свой, але было б глупа, калі б свой саюз пісьменнікаў і той, і той, і той, і той. Мы вырашылі, што хай гэта будзе рабіць улада, хай улада ў нас перайме дзень вышыванкі, галоўна, каб гэта было якасна. Мы спадзяемся, што калі улада пераняла стужку, калі улада пераняла дзень вышыванкі, то наступны крок улада проста возьме на сябе і на нас на ўсіх пагоню. Ну, ты, дарэчы, апярэдзіў маё пытанне. Я хацеў вот менавіта гэтым момантам і пацікавіцца, наколькі вас гэта, ну, я не ведаю, там, абразіла, там, ці, можа быць, вы там яшчэ неяк негатыўна паставіліся да таго, што фактычна БРСМ перахапіў у вас ідэю дня вышыванкі. Не, пабачыць, што нічога кепскага гэтым няма, проста галоўна, каб яны рабілі якасна. Гэта будзе на карысць Беларусі. Вось калі БРСМ зробіць вялікае святкаванне дня вышыванкі, дзе на сцэне яшчэ выступіць Лявон Вольскі, ну хай там разам на сцэне з Алёнай Лэнской. Калі гэта будзе вялікі проста фестываль нацыянальны, калі гэта будзе яднаць і не будзе нейкага агратрэшу, то гэта проста это плюс. Это... Вы верыце ў тое, што улады могуць без агратрэшу? Ну, мы з імі сустракаліся і з БРСМ намекалі, што можа змяніць, як лепш зрабіць так і так далей. В прынцыпе, яны ў свой бок, свой час таксама нам казалі, што нам трэба лепш зрабіць, але стараемся. Вы такімі кансультантамі нават ужо для уладных арганізатараў. Пару сустрэчаў было. Дарэчы, очень цікава, мне Павел Белавуз сказаў, што ўвогуле как бы ёсць такая ідэя нешта замуціць сумеснае з тым жа БРСМам. Наколькі это... Все залежыць ад таго, як пакажа сябе БРСМ. Ну, ці будзе вось такі зноўку заявы сумныя, калі там прымусова запрашаюць далучыцца ў БРСМ. Калі гэтага не будзе і БРСМ будзе працаваць на незалежнасць краіны, на тое, што можна лёгка вступіць туды і зрабіць свой унікальны праект, то магчыма, але пакуль гэта складана сказаць, пакуль абсалютна складана. Владислав, давай вот до цябе ўсё ж таки, ты расказаў крыху пра зробленае за 7 гадоў, а якімі, может быть, планамі такія, вот, падзяліся сакрэтамі? Падзялюся сакрэтам на будучыню, так? Да. У наступным годзе мы павінны зрабіць тое, што не зрабілі ў гэтым. Да і, в прынцыпе, ўсё, што мы не зрабілі за 7 год, зробім у наступным, я так думаю. То есть вот гэта такі сакрэт ты адкрыў нам? Ну, это я для себе так поставил такую мэту, что просто, ну, есть проектики. Ну, як проектики. Просто ну, давай уже больш падрабязна, там, что вот гэта вот плануем зрабіць хотя б. Вот 7 гадоў таму, там, ці 5 гадоў мы не зрабілі вот гэта, зараз гэта зробім. Па-першае, мне, конечно, цікава стала гэтым летом, калі мы пачалі рабіць канцэрты ў незвычайных месцах. Мы зрабілі канцэрт на пляжы, зрабілі ў пясочніцы, там, дзе фудкорты, зрабілі фестываль лекцый у дворыку Палаца мастацтваў, і хочацца вось працягваць такую канцэпцыю канцэрту ў незвычайных месцах. Мне вельмі хочацца зрабіць канцэрт дзе-небудзь на даху, таму што ва ўкраіне гэта нармальна, калі там па 1000 чалавек яны збіраюцца, робяць там канцэрты, ёсць пляцоўкі, наверсе дома ніхто не прыгае, все нормально. І хочацца зрабіць такое. Это першае. Ну, і што-небудзь яшчэ цікава. Мы придумаем. Ну, вот у мяне такое адчуванне, што ты скіраваны на такой больш на музычную частку. Я больш на музычную, так. Я просто трошки музыкант. Трошку. Ну, тым не менш, вот астатнія накірункі, там, я не ведаю, там паэтычныя, там мастацкія, тэатральныя, ад таго, што ты немножко музыканты скіраваны на музычную, не пацерпяць? Не пацерпяць, потому что у нас ёсць людзі адказныя за тэатры, адказныя за паэзію, і, в прынцыпе, яна нікуды не сыдзе ад нас. Мы будзем рабіць гэта. Менш не стане. Тым не менш, вот, можа быць, падзелішся сваімі назіраннямі. Ці ж з'явілася за апошні час, там, дзякуючы арт-сядзібе, там, ну, ці самі арт-сядзіба на іх звярнула ўвагу, цікавыя, вартыя
годныя беларускія там рок-гурты, этна-гурты, ну неважно, просто музычныя калектывы? Музычныя калектывы з'яўляюцца. Ну, з'яўляюцца, да, Так. паміраюць, але тым не менш, вот, З'яўляюцца, цікава, каго б ты мог адзначыць? Вот, скажем, цягам мінулага года, там, ці цягам апошніх 2 гадоў, вот две зоркі, якія вот хутка загарацца. Якія хутка загарацца. Спявачка Ліар. Яна яшчэ ніяк не загарэлася, але мы паспрабуем зрабіць так, каб гэта адбылося. Это першае. Другое, канешне, хочацца назваць Нізкіс, але яны ўжо як бы даўно існуюць, і зоркамі іх проста ў гэтым, ну, як бы так, у гэтым годзе назвалі. Але я там з творчасцю Нізкіс быў знаёмы там яшчэ 5 год таму. Ну, каго яшчэ адзначыць? З маладых. И у нас есть гурт Нюрнберг, довольно-таки классный. У нас есть гурт за Супербус, там хоть играют музыки там, з розных гуртов, же Морса, з Вольска, з Крамбамбулі, але гэты гурт можно назвать молодым, бо яны только недавно выдали дебютный альбом, и вось у наступным годзе будзе вялікі круцейшы альбом, пакуль гэта мы не можем так шмат раскрывать. Вось ближайший час будзе презентация сингла, может быть, нават сёння яны заиграюць гэтую новую песню у нашем концерте у клубе Брюги. Вот давайте только не будем вот этого. Мы домовились с этим молодым музыкантом Олесем Мышкевичем, что презентацию он зладить завтра на Еврорадио. Абсолютно может быть такое. Так что нема чего тут показывать мы ранее. Мы только за, конечно. Добра, Олесь, вот мы, калі уже пачалі говорить на гэтую тему, зараз крыху закранули больш падрабязна про тое, ідзе 7 дзён святкавання 7-годдзя арт-сядзібы. Ну, пэўная частка дзён ужо прайшла. На жаль, вот раней мы не сустрэліся, так бы праанансавалі ўчорашні спектакль, які паказвалі. І што чакае нас сёння, заўтра, паслязаўтра? Ну, вось сёння у нас вялікі канцэрт з удзелам гуртоў Акута, за Супербуса, Марока, лідера гурта Бэн, Алеся Лютача і гурта Мутнае вока Евгена Змушкі. Заўтра у нас такі адпачынак, мы спадзяемся, што мы адпачнем, але 21 снежня у нас будзе паэтычны дзень народзінаў арт-сядзібы з удзелам круцейшых паэтаў Хадановича, Рыжкова, Жыбуля, Даші Белькевич і іншых. 22-го у нас будуть святочні беларускамоўныя, про які я вже сказав, з Падалякай, з Жигамонтом, з Пушкіним. А 23-го ми розпочинаємо серію цілих 9 калядних ялинок для дітей по-беларуску. Вельми мало. Ось я у тим годі приходив в ефір Єврорадіо і казав, що ялинок мало по-беларуску для діток, їх і ёсць дагэтуль мало. То бок запрашаем усіх бацькоў з сваімі дзеткамі на нашы калядныя ялінкі по-беларуску. Сапраўды, я скажу, што вельмі шмат вот апошнімі днямі сустракаю допісаў у Фейсбуку, дзе бацькі шукаюць, куды вот на беларускамоўныя ялінкі можна свадзіць сваіх дзяцей. Так што раю паглядзець, дарэчы, дзе вот паглядзець з сайтам арт-сядзібы не ўсё вельмі добра. Можна паглядзець у сацыяльных сетках арт-сядзібы, ці проста ўбіць калядныя ялінкі ў любы пашукавік арт-сядзібы і лёгка будзе знайсці. Владислав, я яшчэ раз вярнуся. Все ж таки вот гэтая праграма, скажем, 7-дзённая пакуль што, наколькі цяжка яна далася? Ну, як сказаць, канешне, узніклі праблемы, пра якія мы не падумалі загадзя. Што, канешне, лепш бы мы дамовіліся з пляцоўкамі там за паўгады і распланавалі гэта, таму што у нас реально ўзнікла такая праблема, што мы там 1,5 месяца таму вырашылі, так, вось тут у нас павінна быць паэтычная ў гэты дзень музычная частка, а аказалось, што гэтыя даты ўжо занятыя. Зараз зіма, каляды і складана знайсці пляцоўку. І то бок нават некаторыя пляцоўкі, у якія мы б хацелі прыйсці з імпрэзамі, у нас не атрымалася. Алесь, наколькі верагодна, што з цягам часу, можа быць, нават у наступным годзе, у арт-сядзібы з'явіцца сваё такое вот памяшканне, дзе вы не толькі будете там сядзець 3 чалавека за столікамі там і каву прапаноўваць і там таким штурмам прыдумляць новыя праекты, а дзе у вас будзе вот тут выстава,
вот там вот у нас вот концертная зала невялічкая, там у нас там тэатральныя падмосткі, вот наколькі это реально? Ну, я думаю, што наступны год, можа, гэта не вельмі рэальна, бо мы ёсць вялікая канкурэнцыя, шмат пляцовак нашых сяброўскіх, дзе мы ладзім імпрэзы, і нам лягчэй сядзець у невялічкім офісе і ладзіць імпрэзы, хаця наш офіс на 30-40 чалавек і даволі бывала і па 60 заходзіла. У мэтах такое, калі-небудзь адчыніць вялікае памяшканне з хостэлам, з барам, з канцэртнай пляцоўкай, з кнігарняй, але гэта ўсё наперадзе. Спачатку, галоўна, у гэтым годзе добра святкаваць БНР 101, Дзень волі. Мы спадзяемся, што мы зробім з яго добрае свята, добры дзень, які запомніцца так же, як і 100 год БНР. Ну, а там ужо паглядзім. Давай, я ведаю, што я просто анансую, калі нічога не зменіцца, то заўтра о 15 гадзіне до нас у эфир завітаюць кіраўнік Сымбальбай Павел Белавус і лідар The Super Bulls Алесі Мышкевич. Мы поговорим про тое, што можна будзе сказаць, што нас чакае, як пачалася падрыхтоўка да святкавання Дня волі 25 сакавіка. На сёння, вот, што ты можаш сказаць пра гэта? То есть, якая роля будзе арт-сядзібы ў падрыхтоўцы? Ну, па-першае, мы вырашылі, што варта рабіць з гэтага дня свята, варта не пакладаць рук. Мы вядзем перамовы, які гэта можа быць фармат, але, вядома, мы хочам зрабіць вялікі канцэрт святочны, дзе выступяць легенды беларускай музыкі, і новы праект, пра які раскажа заўтра Алесь Мышкевич і Павел Белавус. Зразумела. Владислав, як ты лічыш, ці ёсць яшчэ што-небудзь у Беларусі похожае на арт-сядзібу па сваіх мэтах, ідэях? Ввогуле, можа быць, вашы суполкі там ці нейкія такія паслядоўнікі з'явіліся ў рэгіёнах? Ёсць, па сутнасці, мы таксама трошкі можна нас назваць паслядоўнікамі, можа быць, Будзьмы, але Будзьма адышла ад такіх культурніцкіх праектаў, яны займаюцца трошкі іншым, але таксама культурай. І ў рэгіёнах зараз, у рэгіёнах з'яўляюцца ўсё часцей суполачкі такія, так скажем, пакуль што не філіалы арт-сядзібы, але тыя, хто робіць тое ж самае, што і мы. Напрыклад, у Берасці гэта Дзедзічы ёсць. Яны даўно існуюць, вельмі даўно існуюць. У Віцебску ёсць Віцебск for Me, даволі такі папулярная пляцоўка. В прынцыпе, пляцовак хапае. Але наша адрозненне ад усіх, што мы выключна беларускамоўныя, мы выключна рэкламуем і займаемся беларускай мовай, і зрэдку мы дапускаем рэкламу нейкай такой імпрэзы, звязанай з іншымі мовамі. Алесь, калі ўжо БРСМ спёрлі ў вас ідэю дня вышыванкі, там, нават вот это дзень дня стужкі раздаюць і гэтак далей, то ці верыш ты ў тое, што наша вот мягкая нібыта лібералізацыя, беларусізацыя, якая ідзе ў Беларусі, дакоціцца да таго, што такі патрэбны праект будзе на дзяржаўным фінансаванні, і вы будете как дзяржаўную замову выконваць па папулярызацыі беларускай мовы і культуры? Страшна верыць, што нас там падтрымае нейкі момант дзяржава, нейкі фінансавы і гэтак далей, але таксама немагчыма было ўявіць, як некалькі год таму пройдзе дзень вышыванкі, беларуская стужка. Всё наперадзе, я спадзяюся, мы ўжо занялі сваё месца на небасхіле беларускай культуры, але я спадзяюся, што гэта будзе расці, мы будзем развівацца і яшчэ пакажам сябе як агульнанацыянальная такая пляцоўка і агульнанацыянальная кампанія. Коротко, апошняе. Праз колькі год беларускай мове і культуры вот такая вот падтрымка ўжо не спатрэбіцца? Ну, калі наступны год ці праз год дзяржава аб'явіць годам беларускай мовы, і Лукашенко загаворыць па-беларуску, і мову зробяць абавязковай, ну, не то, што там прям прымусовай, але е трэба будзе ведаць, то, канешне, ўсё будзе добра ўжо вельмі хутка. Дзякуй вялікі. Алесь Снег, Уладзіслав Лепяшынскі, прадстаўнікі арт-сядзібы, гаварылі пра тое, як прайшлі гэтыя 7 гадоў дзейнасці арт-сядзібы. А 16 гадзіне у нас у гасцях саунд-прадзюсар Жукаў, які быў нібыта ў рабстве ва ўкраіне. Слухайце, а 17 гадзіне Ганна Канапацкая раскажа пра тое, як прымаўся бюджэт 2019.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.